У Беларусі сёння стартаваў адзіны дзень бяспекі. Напярэдадні МНС разаслала жыхарам краіны СМС-апавяшчэнне. Да сакавіка прафілактычныя мерапрыемствы пройдуць у школах, універсітэтах, гандлёвых цэнтрах, на прадпрыемствах і іншых аб'ектах з масавым знаходжаннем людзей. Яны накіраваны на папярэджанне пажараў і аварый, навучанне аказанню першай меддапамогі. Мяркуецца, што адзіны дзень бяспекі будзе праходзіць у краіне двойчы ў год. У ім будзе задзейнічаны шэраг міністэрстваў, органы улады, профсоюзы, громадские организации.